Я з радасцю дасылаю вітанні нашим паплечнікам. Тым, для каго культурныя рэчы і з'явы, што ўзніклі ў далёкім мінулым, не згубілі актуальнасці і дагэтуль выклікаюць шчырую зацікаўленасць. Нашая каманда мае рашучы намер ізноўку выправіцца ў дарогу на пошукі ацалелых каштоўнасцяў. Таму распачынаем фальклорна-гістарычную экспедыцыю з парадкавым нумарам 461. Рушым разам наперад у мінулыя краіны. Ночі має ночушки, ох і поздная, невеселая. Я всю ноченьку не спала, все домашку думала, думала, что же это за дума? Думала, звядет с ума, звядет с ума. Кап я имела крылышки, подъемные перышки, перышки. Поднялась, полетела у свою стороночку, стороночку, у свою ли сторону, где родной папашенька, родная мамашенька. Распачалі мы наша падарожжа, скіраваўшыся да паўночна-ўсходніх межаў. 222 кіламетры за плячыма, і мы ў вёсцы Вярхоўе, што ў Бешанковіцкім раёне. Будзем наталяцца магічным сугуччам галасоў мясцовых пявунняў. А пакуль час зазірнуць у студыю гуказапісу. Там прагнуць распачаць працэс трансфармацыі народнай песні. І, натуральна, магчымасці з вамі павітацца наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Аня Котик. Аня, Артём, витаю вас. Оксана, привет! С радостью приветствую наших телезрителей. Сегодня нам досталась удивительно красивая по исполнению, содержанию, мелодии, самодостаточная песня. Аня, привет! Привет, привет. Как твое настроение? Настроение супер. Какие у тебя впечатления от оригинального материала? Оригинальный материал очень сильный, записан очень чисто, очень классно, мощно и впечатлил изначально, как только начинала учить песню. Аня Котик, спявачка, педагог па вакале, аўтар песень, скончыла інстытут сучасных ведаў імя Шырокава. З 14 гадоў займалася ў студыі вакалу «Ліра» дзяржаўнага палаца «Золак». Удзельніца і пераможца нацыянальных і міжнародных фестываляў, конкурсаў, тэлепраектаў. Каля майго терама, каля майго терама, каля майго новага, і бітая дорожанька, тайная стяжиночка. Там и шли малойчики, там и шли малойчики, граючи у гусельки, песеньки спяваючи, девок зазываючи.
родная, сидячи у тераме, сидячи у тераме, шиючи кашулечку, просилася девушина, просилася красная, даю родной мамочки, пусти меня, не мамочка, стера наганочак, пусти меня, не мамочка, пусти меня, не родная, стера наганочак, гусельки послухати, песень научитеся. Каля моего терама, каля моего терама. Наши вандроўкі па краіне ў пошуках ацалелых каштоўнасцяў працягваюцца. Мы заехалі ў вёску Вула Бешанковецкага района. Тут маюцца два ацалелыя помнікі архітэктуры 19 стагоддзя. Адзін з іх траецкая царква, пабудаваная ў 1896 годзе. Яшчэ на пачатку мінулага стагоддзя тут былі руіны, але нядаўна храм быў адноўлены. А яшчэ ў Вуле захаваўся касцёл Святога Духа, узведзены ў 1864. Раней фасад упрыгожвалі дзве невялікія вежы. Мяне матись породила, два города насадила, гуляю я, два города насадила, одна дыня уродила, гуляю я, повезла я продавать, ты не знаешь, что взять, гуляю я, покой людей стану дали, ты цыгане дыню украли, гуляю я. Приезжаю я до хаты, ты не знаешь, что сказать, и гуляю я. Куры хату заметают, волосы заметают, гуляю я. Працягваем пракладваць далейшы маршрут, завіталі ў суседні раён. Ад Мінска варта праехаць 213 кіламетраў, каб трапіць у Сямно. Пацікавімся, як тут захоўваюць спадчыну сваіх бабуль і дзядуль і даведаемся, чаму ж другі па велічыні валун нашай краіны называюць чортавым каменем. Пакуль жа варта аддаць належнае тым, хто плённа працуе зараз у студыі гуказапісу. А гэта, нагадаю, наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Аня Котик. Я усю ночаньку не спала, всё думашку думала, думала. Анечка, отличное начало. Я смотрю, ты даже добавила
народный тембр. Да, хоть я и пою обычно в эстрадной манере, но именно эта песня, мне показалось, что ее не нужно сильно переделывать, и нужно оставить вот этот фольклор и народный колорит. Какие события произошли с нашей предыдущей встречи? Я продолжаю преподавать в своей студии, развивать ребят, продолжаю организовывать для них концерты. Также я сама выступаю в Минске на разных площадках, в разных заведениях. И даже удалось выступить в образе Леди Гаги. Но мы продолжаем. Не ходите, девки, в лес, комары кусаются. Одну бабу пустили, пузо надувается. Загорелась и солома, только дмуха и огонь. Захотели девки замуж, отходрывали ногой. Я стояла у калитки, а соперница и шла. Твое счастье, я на что я камень не нашла. А мой миллионщик чудак затянул был на чердак, показал мне чудака, и я свалилась на рынок. Ранее были булочки, а теперь батоны. Ранее были девочки, а теперь батоны. Выпита наливочка мятова, и рассохлась бочечка дубова. Нам еще по чарочке наливай, и веселую песенку заспевай. Катилась бочечка дубова, а у ей наливочка мятова. Катилась бочечка дубова, выпита наливочка мятова. Чарочка, чарочка, чарочка медовая. Ох, какие же мы девчонки чернобровые. Чарочка, чарочка, чарочка медовая. Ох, какие же мы девчонки чернобровые. Чарочка, чарочка, чарочка медовая. Ох, какие же мы девчонки чернобровые. Праехалі досыць вялікую адлегласць, каб убачыць чортаў камень для вёскі Вароніна Сенінскага района. Дарэчы, каб вы ведалі, ён лічыцца другім па велічыні ў нашай краіне. У вышыню ён 4 метры, шырыня 6, а даўжыня больш за 10 метраў. Важыць чортаў камень 340 тоннаў. Кажуць, нячысцікі вельмі любілі пажартаваць над падпіўшымі сялянамі. Дачакаўшыся іх ля карчмы, доўга вадзілі балотамі. У выніку мужыкі, убачыўшы пляскаты валун, прымалі яго за печ ляжанку і засыпалі. А зранку не маглі ўцяміць, як апынуліся ў такім нязручным для начлегу месцы. Другая назва камня волата – кравец. Па легендзе, тутэйшы кравец не спыніў працу на Вялікдзень, за што і быў ператвораны ў валун.
Далей мы стромко развярнуліся ў прасторы і рушылі на захад, на самую мяжу ў вёску Курчоўцы Воравскага района. Будзем слухаць тутэйшых кабетак ды мужчынаў і абавязкова даведаемся, якія таямніцы захоўвае адна са старых сядзібаў. Пакуль жа час завітаць у студыю гуказапісу да Артёма Кондрацюка і Ані Коцік, пацікавіцца, на якім этапе працэс надання новага гучання даўнішняй песні. Анюта, мы записали основной голос. Скажи, есть ли у тебя какие-нибудь предложения? Ну вот вставочки можно сделать в промежутках, в проигрышах, красивые вокализы. Окей, давай что-нибудь вставим. Но прежде чем продолжим, скажи, пожалуйста, в каких творческих еще направлениях ты себя пытаешься реализовать? Сейчас я пою также в джазовом стиле. Мне нравится направление акустической музыки и лаунж-музыки, поэтому я активно пополняю репертуар такими композициями. Двигаемся дальше. Вышла девка с нового двора, ты вивяла, сивого коня, дай ты вивяла, сивого коня. Чему конник водицы не пьет, копытками землицу сядже, дай копытками землицу сяджешь. Не по правде, друг милый, живешь. Прийде вечер, да другой идешь, да прийде вечер, да другой идешь. Прийде вечер, да другой идешь, а мне бедной жалю дадае, а мне бедной жалю дадае. Ой, засажу калиною двор, чтоб не зайшов голосочек твой, да чтоб не зайшов голосочек твой. Ой, засажу полова двора, что ты не мой, а я не твоя, да что ты не мой, а я не твоя. Літаральна паглынаем дзесяткі і сотні кіламетраў, каб захлынуцца ад прыгажосці. Цяпер мы ў Воранаўскім раёне. Вёска Бальценікі, колішняя сядзіба путкамераў. І тутэйшыя дрэвы і камяні памятаюць слаўныя старонкі. Маёнткам путкамеры валодалі з 1723 года. Дворы, гаспадарчыя пабудовы ляжалі на высокім узгорку, на ўсходзе цякла рэчка Гражулка. У часы, калі сюды да сваёй каханай Марылі Верашчакі прыязджаў Адам Міцкевіч, перад старым домам рэчка пераўтваралася ў своеасаблівае возера – мора Марылі. Невялікі лясок непадалёк ад цэнтральнай сядзібы называюць гаек Марылі, дзе, мажліва, і адбываліся сустрэчы закаханых. Ёсць меркаванне, што Міцкевіч у памяць аб рамантычных стасунках высек на вялікім валуне, што ляжыць тут крыж. Па іншай версіі, крыж у гонар свайго няшчаснага кахання выбіла сама Марыля з Верашчакаў, стварыўшы надмагілле мінулага і надзеі. Першапачатковы выгляд сядзібы захаваўся толькі на малюнку Напалеона Орды. Тихий вечер на земле, соловейка у гаи, трели рассыпает. Коля верба уля воды, ходит хлопец молодый, девчину чакает. Коля верба уля воды, ходит хлопец молодый, девчину чакает.
стаў хлапчына над вадой, под зялёнаю вярбой. Яму крыўдна стала, а дзяўчына падышла, ціха хлопца обняла і поцаловала. А дзяўчына падышла, ціха хлопца обняла і поцаловала. Анюта, вот мы и закончили. Мне очень было приятно с тобой сегодня поработать. И мне тоже. Скажи, пожалуйста, какие у тебя остались впечатления от сегодняшней проделанной работы? Очень здорово, вообще впечатления мощные, накрыло волной музыки, я растворилась вообще в ней. И спасибо большое всей команде, всему проекту, это было очень здорово. Ну что ж, до новых встреч! Мы разам сталіся сведкамі таго, як набывала новыя адценні даўнішняя песня. Праехаліся ад межаў да межаў, завітваючы па дарозе да знакавых пабудоваў і велічных помнікаў прыроды. Цяпер ацэньваем, наколькі радыкальныя змены адбыліся з песняй «Ночы мае ночушкі», дзякуючы супольнай творчасці аранжыроўшчыка Артёма Кандрацюка і спявачкі Ані Котик. Сустрэнемся ўжо ў кастрычніку, каб паехаць на поўдзень у Гомельскую вобласць. І не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале. Вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю.